Добрый дзень, шановнае гаспадарства, рада ўсіх вітаць. Прыгадваю вам, што ў наступны аўторак вы ад мяне адпачнеце. Так, мы сустрэнемся з вами ўжо не 17, а 24 чэрвеня, і мы працягнем з вами нашу размову. Сёння мы таксама паразмаўляем аб Рэчы Паспалітай, аб тым, у якой сітуацыі апынуліся нашы землі. І зноў жа хачу прыгадаць, што вось гэтае разбуральнае стагоддзе, пра якое мы не можам з вами не казаць, яно паўплывала на наша развіццё, на нашу краіну, і эканамічна мы пачынаем вельмі моцна адставаць ад тых тэндэнцый, якія адбываюцца ў заходняй Еўропе ў той час. І, на вялікі жаль, тыя манархіі, якія будуць у нас у тыя часы, монархи Рэчы Паспалітай, гэта перш за ўсё віціны, яны не здолелі вывесці нашу краіну з эканамічнага і палітычнага крызісу. Мы з вами размаўлялі аб тым, што пасля войнаў гаспадарка аднаўлялася даволі марудна, пакутавалі ўсе, пакутавалі і сельскія жыхары, і пакутавалі мяшчане. Прыгадаю вам, што мяшчане – гэта жыхары гарадоў, таму што па-старабеларуску горад – гэта месца, да, таму тыя, хто жыве ў месцы, тыя гэта і мяшчане. Пасля вось гэтага перыяда, разбуральнага перыяда войнаў, улады Рэчы Паспалітай вымушаны былі спецыяльнымі пастановамі ў другой палове 17 стагоддзя вызваліць ад дзяржаўных падаткаў на некалькі гадоў Магілёў, Ашмяны, Оршу, Бярэсце, Гародню, Віцебск і Полацк. Чаму? Таму што гэтыя гарады проста-напроста не маглі плаціць падаткі. І яны былі вызвалены ад гэтых падаткаў для таго, каб даць магчымасць, больш, скажем, станоўча і хутка аднаўляцца. І паступовае ўмацаванне вярхоўнай улады і яе мясцовых органаў вяло да такога вельмі станоўчага выніку, гэта да змяншэння феадальнага свавольства ў краіне. І гэта стварала умовы для паляпшэння гандлю, як гэта не дзіўна. Таму што шляхта, асабліва магнаты, у сваіх вотчынах яны зрабілі мытні. І для таго, каб праехаць з аднаго ўладання ў другое ўладанне, той купец, які вёз тавар, павінен быў ці плаціць пошліну кожнаму гэтаму магнату, ці дзяліцца сваім таварам. Такім чынам, тая частка тавара, якая ўжо даязджала да горада, яна была значна даражэйшая, чым тая цана, якую ён хацеў атрымаць. Таму што яму трэба было адбіць, сучаснай мовай кажучы, тыя затраты. Хутчэй за ўсё аднаўляўся Магілёў, Віцебск, Менск, Нясвіж і Навагародак. Гэта адбывалася праз павелічэнне колькасці насельніцтва. Але большасць гарадоў і мястэчак амаль да сярэдзіны 18 стагоддзя ўсё яшчэ заставаліся ў глыбокім заняпадзе. І тут узнікае пытанне, якім коштам, якой цаной аднавілі, адбудавалі гаспадарку. Кошт гэта былі высілкі тых людзей, якія жылі ў той час на тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. У канцы 17 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі жыло ўжо 2,2 мільёна чалавек. Але навала паўночнай вайны знішчыла намаганне людзей. І ведаеце, вось гэтыя войны, яны мелі вельмі такія важныя, сур'ёзныя наступствы для нашай гісторыі. Гісторык такі, Геннадзь Цехановіч, назваў гэта татальнай дэструкцыяй. І ён кажа, і можна з гэтым пагадзіцца, што вось гэтыя войны, яны змянілі ўсё. Матэрыяльныя ўмовы жыцця, сацыяльную структуру насельніцтва, монакультурную і канфесійную сітуацыю. І без уліку наступстваў ваеннай катастрофы нельга растлумачыць шмат якіх з'яў, якія адбудуцца потым у нашай гісторыі.
Менавіта вось падзеі гэтых войнаў сцягаюць сваімі вытокамі да прычын крызісу, у які, напрыклад, трапіць на вельмі доўгі час беларуская культура. Гарады, якія аднаўляюцца, яны ўжо іншыя гарады. Яны маюць іншае аблічча, яны маюць іншы пласт прадпрымальнікаў, мяшчан, гандляроў, арыстакраты, якая жыве ў гэтых гарадах. І пазбаўлена сваёй эліты, вышэйшых станаў, мяшчанства, да, таму што менавіта мяшчане, жыхары гарадоў станавіліся такімі першымі і галоўнымі ахвярамі ўсіх войнаў, беларусы становяцца народам з няпоўнай сацыяльнай структурай грамадства. І менавіта вось канчаткова пасля другой паўночнай вайны 1700-1721 года беларускі народ пераўтвараецца ў народ сялянскі. Большасць беларусаў пачынаюць жыць у вёсках, а гарады на беларускіх землях і мястэчках актыўна засяляюцца габрэйскім насельніцтвам з Польшчы і Украіны. І вось гэта фарміруе такі своеасаблівы, канчаткова своеасаблівы такі падзел, да, на беларускамоўную вёску і на габрэйска, польска, а потым рускамоўны горад і мястэчка. А вось разбурэннем гэтых механізмаў перадачы інфармацыі, перш за ўсё, наступным пакаленням азначала падрыў асновы нацыянальнай кансалідацыі беларусаў. Таму што для фарміравання, напрыклад, нацыянальнай самасвядомасці неабходна мець гарадскую эліту, вось такую эліту нацыянальную, якая мае 3 пакалення гараджан. То есть вось 3 пакаленні, і мы ўжо можам казаць о фарміраванні гарадской культуры. Вось гэта вельмі так яскрава, наколькі гэта важна, можна праглядзець на гісторыі габрэйскага народа, які, так скажем, законамі краін абмяжоўваўся і ім не дазвалялася селіцца ў сельскай мясцовасці. Яны прымусова, да, можна так нават сказаць, жылі ў гарадах і мястэчках, але з другога боку у іх была моцная сфарміраваная вось гэтая нацыянальная інтэлігенцыя, якая з'яўлялася такім вельмі важным механізмам у перадачы інфармацыі аб народзе, пра народ, аб умовах існавання і умовах выжывання гэтага народу. Гэта вельмі важна. Гарадская культура, вось, мы можам сказаць, напрыклад, што габрэйскі народ гэта прадстаўнік гарадской культуры, у адрозненні, напрыклад, ад беларускага народу. Паўночная вайна, другая паўночная вайна 1700-1721 года, яна закранула Рэч Паспалітую, закранула Беларусь і фактычна зноў зруйнавала яе ўсходнія рэгіёны. Гэта такая таксама трагічная, драматычная старонка беларускай гісторыі, того, што зноў Вялікае княства Літоўскае было адкінута на дзесяткі гадоў назад у сваім гаспадарчым развіцці. Ваенныя дзеянні, рабаўніцтва, пастоі войскаў, непасільныя кантрыбуцыі даводзяць Беларусь да страшнага спусташэння і наносяць велізарны ўрон яе эканоміцы. Сотні населеных пунктаў ляжалі ў руінах. Былі спалены Нясві, Шляхавічы, Магілёў, Віцебск, Мсціслаў і шмат іншых гарадоў. Гарады Бярэсце, Кобрын, Гарадзец цалкам разбураны, дамы спалены, людзі вымерлі, другія разышліся. Адзначалася ў інвентары 1712 года берасцейскай і кобрынскай эканоміі. Эканомія – гэта дзяржаўныя ўладанні, доходы з якіх шлі на ўтрыманне каралеўскага двара. Інвентар – гэта дакумент, у якіх апісваліся усе, так скажем, усе гэтыя ўладанні. Тыповай карцінай становяцца зноў неапрацаваныя палі. Тое, што ў нас было яшчэ не так далёка. Абязлюдзілі сядзібы і вёскі. Было закінута да 70% пасяўных плошчаў, знішчана каля паловы рабочай жывёлы і зніклі цэлыя вёскі. Напрыклад, Шклоўскае графства страціла 86,4% свайго насельніцтва.
на 43% зменшылася колькасць сялянскіх гаспадарак у копацкім графстве. У крычаўскім старостве ў 1712 годзе, а мы будзем казаць сёння пра крычаўскае староства, пуставала 73% ворных валок. У гарадзенскай эканоміі амаль 3/4 сялянскіх ворных зямель таксама пуставалі. Удары былі такімі вельмі балючымі і адчувальнымі яшчэ і потому, што гаспадарка Беларусі яшчэ не зусім ачуняла ад упадку другой паловы 17 стагоддзя. Ваенныя спусташэнні ўзмацніліся засухай, якая спасцігла сельскую гаспадарку. Вялікім цяжарам разрабаванага і збяднелага народу была і эпідэмія, якая лютавала з 1708 па 1711 год. І гэта эпідэмія выклікала вялікую смяротнасць. У Наваградку, напрыклад, пасля гэтай эпідэміі халеры засталося толькі 50% жыхароў. Гэта значыць, што Наваградак страціў палову свайго насельніцтва. А, напрыклад, эпідэмія ў Гародні ў 1710 годзе, як пісалі ў дакументах, прыняла такія памеры, што ўвесь горад застаўся пустым. Паўночная вайна зноў падрывае гаспадарчы і дэмаграфічны патэнцыял Беларусі. Сельская гаспадарка, гарады, рамяство, гандаль зноў прыйшлі ў глыбокі заняпад. І агульныя страты насельніцтва склалі каля 30%, а гэта больш, чым 700 000 чалавек. І зноў жа, калі перад вайной у нас было 2,2 мільёна чалавек, то пасля заканчэння вайны на Беларусі засталася 1,5 мільёна чалавек. І зноў трэба было аднаўляцца. Трэба было аднаўляць гаспадарку. І за 30-40 пасляваенных гадоў гэта удалося больш-менш, так скажем, зрабіць. І зноў жа, хто аднаўляў гаспадарку? У сельскай мясцовасці гэта беларускае насельніцтва, у гарадах і мястэчках гэта габрэйскае насельніцтва, перш за ўсё. Зноў жа, той народы, якія жылі на тэрыторыі Беларусі. У канцы 18 стагоддзя павялічыцца колькасць насельніцтва да 3,6 мільёна чалавек. Запусцелыя нівы ў значнай меры былі ўжо зноў апрацаваныя, і ў 2 разы вырасла пагалоўе хатняй жывёлы. Шляхта, імкнучыся хутчэй адрадзіць сваю гаспадарку, а з ёй і павялічыць свае даходы, вымушаны былі нават некалькі паслабіць эксплуатацыю сялян, а ў шэрагу выпадкаў і даваць ім ільготы. Напрыклад, вызваляць іх ад некаторых павіннасцей і нярэдка дапамагаць жывёлай, збожжам, лесам і грашыма. Але ўсё роўна працэс аднаўлення сельскай гаспадаркі Беларусі ішоў павольна. Пасля заканчэння ваенных дзеянняў феадалам трэба было рабіць такі выбар. Ці аднаўляць разбураныя фальваркі і захоўваць паншчыну, ці раздаць зямлю сялянам і абмежавацца чыншам і натуральным аброкам. У каралеўскіх эканоміях быў абраны другі шлях. Гэта значыць грашовы аброк, гэта чынш. Паколькі казна проста не мела сродкаў для аднаўлення гаспадаркі. І вось вызваленыя ад паншчыны сяляне смаглі аднавіць сельскую гаспадарку. Да 40-х гадоў 18 стагоддзя ўжо значна змяншаецца колькасць неапрацаваных зямель. І вось што робіцца далей. Як толькі у дзяржаўных уладаннях аднаўляецца сельская гаспадарка, каралеўская казна ў сярэдзіне 17 стагоддзя зноў пачынае перавадзіць сваіх сялян на паншчыну і адраджае фальваркава-паншчынную сістэму. Аднак большасць феадалаў, вотчыннікаў шляхты, яны пайшлі іншым шляхам.
яны імкнуліся як мага даўжэй захоўваць фальваркі. Больш за ўсё гэтым была зацікаўлена дробная і сярэдняя шляхта, пасля якой гэтая панская зямля для гэтай шляхты яна была сродкам існавання. А гаспадаранне ў маёнтку гэта было іх прафесіяй, да? То есть яны займаліся тым, што даглядалі гэтую гаспадарку. Яны самі, шляхта, кіравала сваімі маёнткамі і не несла ніякіх выдаткаў на адміністрацыю. Яны нават маглі атрымаць спецыяльную адукацыю, ці наняць чалавека аднаго, да, які бы ім у гэтым дапамагаў. Ураджай, які быў сабраны пад даглядам шляхты, перавышаў тыя даходы, якія бы мог атрымаць шляхціч, калі б раздаў зямлю сялянам. Аднак не ўсе дробныя землеўладальнікі здолелі захаваць фальваркі і аднавіць гаспадарку. Некаторыя з іх страцілі прыгонных у выніку гэтых ваенных дзеянняў і не мелі сродкаў для таго, каб наняць наёмныя рабочыя сілы, і у такім выпадку яны былі вымушаны пазбаўляцца фальварка і перайсці на службу да магнатаў. Магнацкія вотчыны заходніх і цэнтральных рэгіёнаў Беларусі менш пацярпелі ад войнаў, чым каралеўскія ўладанні і маёнткі дробнай шляхты. Праўда, у шмат якіх маёнтках, напрыклад, радзівілаў, гэта Давыдгарадок, гэта Смаргонь, гэта Астроўчыцы, некалькі фальваркаў скарацілася, паменшылася і барская запашка. Аднак захаваць фальваркавую сістэму і аднавіць гаспадарку ў заходняй і цэнтральных вотчынах Беларусі магнатам было лягчэй. Іх валоданні былі раскіданы у розных раёнах і неаднолькава пацярпелі ад войнаў. І таму магнаты мелі магчымасць падтрымаць адзін маёнтак за кошт другога. Працэс, напрыклад, царкоўнага ўладання, да, таму што зямля належала дзяржаве, шляхце і царкве, ён залежаў, ці захоўваліся фальваркі, ці пераводзіліся на чынш, ці раздавалі сялянам зямлю, залежала ад таго, у якім рэгіёне гэта адбывалася, дзе гэта царкоўнае ўладанне было. У асобным становішчы будуць знаходзіцца раёны Падняпроя і Падзвіння, дзе фальваркаў было мала, і якія найбольш гэтыя рэгіёны пацярпелі ад войнаў. Фальваркі, якія ўзніклі раней у некаторых уладаннях, яны былі ліквідаваны ці захаваліся ў мінімальных памерах. І фальваркава-паншчынная сістэма гаспадарання традыцыйна гэта захад Беларусі. І ў 18 стагоддзі фальваркі яны толькі пачнуць актыўна ўзнікаць на ўсходзе. І гэта адбываецца ў 30-40-е гады 18 стагоддзя. Гэты прырост фальваркаў у ўсходняй Беларусі. Сеялі жыта, пшаніцу, авёс, ячмень, гарох, боб, грэчку, проса, лён і каноплі. Некаторыя феадалы пачынаюць больш сеяць лён і канаплю, на якія былі найбольш павялічаны, так скажам, спрос на рынку. Канаплю вырошчвалі для таго, каб рабіць пеньку. А з пенькі, я думаю, вы ведаеце, робяцца самыя моцныя канаты, да, пеньковыя канаты. І недахоп рабочых рук з другога боку, да, ён прыводзіў да таго, што якасць апрацоўкі глебы была такая невялікая. І ведаеце, як гэта не дзіўна, але мела нават наступствы і тое, што не было шмат жывёлы хатняй. Гэта была такая традыцыйная сельская гаспадарка, і, напрыклад, недахоп жывёлы хатняй, да, малая колькасць, гэта абмежаванне угнаення палёў. Таму што менавіта хатняя жывёла давала навоз, якім рабілі гэтае угнойванне палёў. І ў сувязі з гэтым ураджайнасць была не такая высокая. У сярэдзіне 18 стагоддзя ураджай не перавышаў сам 2,5, сам 3.
і вельмі марудна удасканальвалася агратэхніка. І я хочу тут звярнуцца крышачку вам растлумачыць, што гэта за сам 2 з паловай сам 3. Калі мы сёння з вами сочым, як ідзе ў нас пасеўная, нам кажуць, што колькі цэнтнераў з гектара. Гэта ураджайнасць у нас вымяраецца сёння з цэнтнерамі з гектара. Раней гэта было па-іншаму. Напрыклад, узялі один мех і пасеялі яго, напрыклад, жыта, і сабралі 1,5 меха. Гэта сам 1,5. Пасеялі 1 мех, сабралі 3. Гэта сам 3. Напрыклад, узялі 1 кошык, пасеялі, сабралі 2. Гэта сам 2. Напрыклад, узялі там якуюсь ёмкасць, насыпалі ў яго там што там, проса, пасеялі гэтае проса, а сабралі у 3 разы больш, чым вось у гэтай ёмкасці. Гэта сам 3. Вось такая цікавая, лагічная, простая сістэма вымярэння ураджайнасці. У другой палове 18 стагоддзя землеўладальнікі шукаюць шляхі павелічэння даходнасці маёнткаў. Для гэтага некаторыя магнаты пачынаюць выдаваць інструкцыі даволі падрабязныя сваім эканомам. І такім чынам пачынаецца працэс рацыяналізацыі памешчыцкай гаспадаркі. Спачатку ён закрануў асобныя латыфундыі, а латыфунды гэта вялікае зямельнае ўладанне. А потым, як часта бывае, ужо і сярэдняя, і дробная шляхта, паўзіраўшыся на тое, што робяць магнаты, таксама робяць тое ж самае. Пераважна частка прадукцыі, якая вырабляецца ў фальварках, выкарыстоўваецца на месцы. У дробных валоданнях гэта было абумоўлена малымі маштабамі вытворчасці пры малой ураджайнасці, а у магнацкіх латыфундыях вялікімі выдаткамі на ўтрыманне двара, прыватнага войска, які прынамсі называўся міліцыя, фальваркавай адміністрацыі. І толькі частка прадукцыі вызначалася для збыту. Войны, якія вяла Рэч Паспалітая ў сярэдзіне 17-го, пачатку 18-го стагоддзя, на працяглы час паралізуюць вываз сельскагаспадарчай прадукцыі за мяжу і падрываюць унутраны гандаль. Не заўсёды спрыяльна складваецца і экспартная кан'юнктура і ў мірны перыяд. Попыт на прывазное збожжа на рынках заходняй Еўропы памяншаецца ў сярэдзіне 18 стагоддзя у сувязі з тым, што там хутка развіваецца сельская гаспадарка. Тым не менш, экспарт збожжа з Беларусі не перапынаўся, нават у ваенныя часы. Буйныя феадалы арыентуюцца на замежны рынок і працягваюць прадаваць зерне за мяжу. Сярэднія і дробныя феадалы прадавалі збожжа пераважна на месцах, у гарадах і мястэчках. І чаму? Таму што яны проста фінансава не маглі пацянуць гэтыя рачныя судны для невялікіх партый збожжа. І гэта было невыгадна. А вось яшчэ такой кааперацыі, каб, 10 шляхцічаў сабраліся і сваё збожжа там па раке сплавілі, яны яшчэ да гэтага не дадумаліся. Значную ролю у памеснай гаспадарцы адыгрываюць лясныя промыслы. Лес і лесаматэрыялы сплаўляюцца ў Рыгу, Кенігсберг і Гданьск. Сплаў леса быў звязаны з першапачатковай апрацоўкай дрэва. Таму асабліва у некаторых маёнтках, асабліва тыя, якія жылі недалёка ад сплаву, пачынаюць з'яўляцца піларэзкі. І шырока была развіта вытворчасць попелу, паташу, і у тых маёнтках, дзе былі вялікія лясныя масівы, там з'яўляюцца смалакурні. У шматлікіх маёнтках Беларусі
да яшчэ пачатку вось гэтага разбіральнага стагоддзя, да сярэдзіны 17 стагоддзя былі заснаваны дробныя прамысловыя прадпрыемствы феадалаў. Ну, натуральна, што ў перыяд войнаў і разрухі частка іх зачынілася, а пачынаючы з 30-х гадоў 18 стагоддзя іх колькасць зноў пачала хутка павялічвацца. Што гэта былі за прадпрыемствы? Гэта былі прадпрыемствы па здабычы руды і выплаўцы жалеза, так названыя рудні, маслабойні і паперні. Паперні, вось вы бачыце гэты малюначак, гэта такія невялічкія прадпрыемствы, якія дзе выраблялі паперу. Паперу выраблялі з рыззя. Праца гэта была ручная, але была даволі прыбыльная. Таму што 18 стагоддзе, ну, 1776 годзе, напрыклад, з'явіцца першая газета на тэрыторыі Беларусі. Гэта газета Гродзенска, ось невялікага памеру, такая на палову аркуша А4 на польскай мове і Антоні Тызенгаус. Важнае месца у гаспадарцы нашай адыгрывае вінакурэнне. Шляхта шырока выкарыстоўвае права прапінацыі. Што гэта такое? Гэта манапольнае права на выраб і продаж гарэлкі падуладнаму ад іх насельніцтва. Шляхта маецца на ўвазе, перапрацоўвала на гарэлку і піва значную частку збожжа. Такім чынам яна пазбаўлялася ад рызыкі ваганняў цаны на збожжа і на рызыкі продажу пройдзе не пройдзе ў заходняй Еўропе. Вось такая рынкавая гэтыя кошты на зерне. І вось гэтыя спіртовыя напоі, яны рэалізоўваліся галоўным чынам у мясцовых корчмах. І вось гэтыя мясцовыя корчмы, шляхта, магнаты з задавальненнем, як я магу сказаць, давалі ў арэнду габрэям. І вось адсюль з'яўляецца такая, так скажем, дэфініцыя, што габрэі спайвалі рускі народ, да? І беларускі, украінскі, усялякі народ. Ну, гэта тое, што бачылі на паверхні, да? Таму што гэтыя корчмы не належалі габрэям, яны былі іх арендатарамі, і ўсё ж такі велізарныя прыбыткі гэта атрымоўвала шляхта і магнаты, тыя, хто непасрэдна валодаў гэтымі корчмамі. І у некаторых маёнтках у першай палове 18 стагоддзя менавіта вінакурэнне гэта тая галіна, якая аддавала значную ступень таварнасці. Калі мы з вами, памятаеце, размаўлялі пра гарады, мы казалі, што гарады на Беларусі і мястэчкі размешчаны лагістычна так, каб на невялікіх адсотках, там 15-30 кіламетраў адзін ад аднаго, і там заўжды будзе карчма, як важны пункт лагістыкі, дзе можна паесці, адпачыць і рухацца далей. Вось, і такім чынам вось гэтыя кропкавыя, так скажем, месцы, яны станавіліся яшчэ і месцам продажу вось гэтых спіртных напояў. Такім чынам, ведаеце, сяляне і мяшчане, і тыя сяляне, якія даязджалі да корчмаў, яны яшчэ больш прыносілі прыбытку свайму гаспадару, таму што карчма, якая належала яму, маецца на ўвазе шляхцічу, яна давала яшчэ двайны прыбытак, да? То есть ён прадаваў там насельніцтву тое, што выраблялася ў яго маёнтку. Але зноў жа кажу, што замацоўваецца такі стэрэатып вось габрэйскага кашмара, хітрага. Вось адзін з такіх быў выведзены, напрыклад, у Тарасе Бульбе Гогаля, і калі вы яго прыгадаеце, то гэта такі вельмі непрыемны герой, да, такі антыгерой, я б сказала, да, у гэтай аповесці. Ну, і я думаю, што вы ведаеце, што ёсць некалькі варыянтаў Тараса Бульбы, напісаным Гоголем. Правда, ва ўсіх трох варыянтах такі антысемітызм праслежваецца даволі сур'ёзны, і для экранізацыі взялі такі варыянт найбольш спакойны ў гэтым плане, але нават вось у гэтым спакойным
спакойным варыянце Тараса Бульбы ўсё роўна вось гэты карчмар, габрэй, які там, так скажем, хітры, такі сквапны, ненадзейны, да? Ну, вось такі стэрэатып. Яшчэ прыляцеў да габрэйскага насельніцтва ў сувязі з корчмамі. У другой палове 18 стагоддзя многія работы ў маёнтках па-ранейшаму выконвалі рамеснікі, якія жылі ў вёсках. І акрамя рамяства яны займаліся земляробствам. Для прыгоннага рамесніка, які карыстаўся зямельным надзелам, заказы панскага двара замянялі паншчыну. І яго прымусовая праца была малапрадуктыўнай, а кваліфікацыя была дастаткова нізкай. Але ўжо ў 30-40-е гады стагоддзя ў сувязі з развіццём вотчыннага прадпрымальніцтва і будаўніцтва, з ростам асабістых патрэб магнатаў і шляхта, вось ужо тая якасць прыгодных, яны, так скажем, перастаюць, скажем, задавальняць феадалаў, і яны пачнуць наймаць больш кваліфікаваных вольных майстроў. І ў 18 стагоддзі рамеснікаў становіцца ўсё сельскіх ўсё менш і менш. Разарэнне вёскі ў першай палове 18 стагоддзя вымушала частку феадалаў часцей, чым раней, звярнацца да найму. У гады спусташэння горныя плошчы скарачаюцца, а ў далейшым яны аднаўляюцца, і льготы, якія вымушаны былі, напрыклад, даць феадалы, сяляне паступова назапашвалі сродкі для вядзення гаспадаркі. І гэтыя сяляне пачынаюць засвойваць пусташы. У перыяд найбольшага спусташэння ў сялянскіх гаспадарках значна скарачаецца колькасць рабочай жывёлы. У другой чвэрці 18 стагоддзя сялянства аднавіла страты. Сяляне на Беларусі разводзілі коней, кароў, авечак, коз, свіней, кур, гусей, качак, якімі плацілі натуральны падатак, і займаліся пчалярствам. На Палесі і ў Падзвінні, у раёне Белавежскай пушчы, істотнае значэнне мелі паляванне і бортніцтва. Упартай працай беларускіх сялян да 70-х гадоў 18 стагоддзя сельская гаспадарка была адноўлена. Але пры гэтым аднаўленне сялянскай гаспадаркі суправаджаецца ўзмацненнем феадальнай эксплуатацыі. І мы ўжо з вамі ў мінулы раз казалі, што паншчына дасягае 12 дзён на тыдзень, да? 6 мужчынскіх, 6 жаночых свалокі. За ухіленне ад паншчыны, за непакорнасць сялян білі бесунамі, закоўвалі ў кайданы і кідалі ў турмы. Нерэдкімі былі выпадкі, калі сяляне гінулі ад пабояў і здзекаў. З другой паловы 16-го па другую палову 18 стагоддзя феадальная эксплуатацыя цяглу сялян у прыватна-уласніцкіх маёнтках Беларусі павялічылася прыкладна ў 3 разы. У нас не было такіх гучных спраў, як у Расіі у той жа прыкладна час. Гэта я маю на ўвазе Салтычыху. Такой колькасці ахвяраў не было, але пабоі былі. І тут я вам хачу прыгадаць раман Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім», дзе акрамя Загорскіх ёсць яшчэ адзін герой Кроер. Гэта брат жонкі Загорскага. І вось гэты Кроер, гэта такі антыбок, да, вось калі Загорскі і Вежы, гэта такі станоўчы прыклад вядзення гаспадаркі і адносін да сялян, то Кроер гэта адмоўна стаўленне да сялян. І вось там Караткевіч падрабязна мастацкі апісвае, як выглядаюць сяляне, якія назабітыя, якія не могуць падняць галаву, не глядзяць у вочы, і хаты ў іх такія недагледжаныя, і наогул ўсё вельмі сумна, да? То у 18 стагоддзі гэта, на жаль, была такая пашыраная з'ява. Акрамя палявых работ, якія былі звязаны з апрацоўкай памешчыцкай зямлі, сяляне плацілі іншыя павіннасці і паборы.
Усяго існавала 120, ад 120 да 140 сялянскіх павіннасцей. За кошт сялян жылі і кармілася дзяржава, шляхта, войска і царква. І такім чынам частка сялян амаль цалкам была пазбаўлена сродкаў вытворчасці. Некаторыя сялян нават не мелі сваёй хаты і жылі ў іншых сялян. Гэта кутнікі і каморнікі. Ну, тыя, хто жылі ў куце ці ў каморы. А іншыя будавалі сабе жыллё на чужой сядзібе. Гэта халупнікі. Ва ўсходніх рэгіёнах збяднелыя сяляне назывались бабылямі. Яны наймаліся на працу на гасподскі двор ці да заможных сялян, ці пачыналі займацца рамяством. Невялікая частка сялілася на зямлі і заводзіла сваю гаспадарку. І вось менавіта ўзмацненне эксплуатацыі, непасільныя паборы сялянства сталі галоўнай прычынай нарастання барацьбы ў вёсках. Буйнейшым у гісторыі Беларусі феадальнай эпохі было сялянскае паўстанне 1740-1744 года у крычаўскім старостве Мсціслаўскага ваяводства. Гэтае ваяводства знаходзілася ў пажыццёвым валоданні князя Гераніма Радзівіла і здавалася ім у арэнду. І вось гэтыя арендатары, якія атрымалі гэтае староства на часовы перыяд, яны былі зацікаўлены, каб за кароткі тэрмін як мага больш атрымаць прыбытку, яны пачынаюць весці гаспадарку па-драпежніцку. Яны жорстка эксплуатуюць сялян і гарадскую беднату. Паны Валкавіцкія, так звалі гэтых арендатараў, толькі за 2 гады сабралі і паклалі ў сябе ў кішэню 100 тысяч злотых звыш законных падаткаў. Гэта велізарная на той час сума. І вялікім няшчасцем для крычаўскай зямлі былі таксама пастоі каралеўскага войска. Таму што карміць і паіць каралеўскае войска жыхары мелі за свой кошт. Сяляне скардзіліся князю Гераніму на сваіх крыўдзіцелей, але той толькі адмахваўся ад іх. Памятаеце, мы мінулы раз я вам расказвала пра Гераніма Радзівіла, гэта адзін з сыноў Ганны Кацярыны Радзівіл, да кого яна праяўляла велізарную строгасць і хацела, каб ён вырас, так скажем, не разбэшчаным, але ён вырас вельмі жорсткім чалавекам. Так вось, Геранім так адмахваецца ад гэтых скарг. Скаргі тады называліся суплікі. Людзі, якія пісалі гэтыя скаргі, былі суплікантамі. І зусім невыносным становішча крычаўцаў стала ў 30-е гады 18 стагоддзя, калі староства было ў арэндзе братоў Іцкавічаў. Жорсткасцю і вынаходлівасцю у незаконным спагнанні грошаў яны перасягнулі ўсіх сваіх папярэднікаў. Яны ўвялі звыш інвентарныя падаткі і паншчыну, яны проста рабавалі. Яны раз'язджалі з узброенай вартаю па вёсках і збіралі падарункі і пачастункі, так яны называлі тое, што яны прымусова адбіралі ў сялян. За найменшае непаслушэнства яны збівалі людзей і не дазвалялі ім скардзіцца. І вось тут вы бачыце драўляныя фігуры, кампазіцыю. У цэнтры гэта Васіль Вашчыла, гэта войт вёскі, той, хто зачальвае вёску, войт вёскі селішча. Вось ён быў суплікантам, ён быў пісьменны, ён пісаў скаргі і нават сам вазіў да Радзівіла. Так вось, яго за тое, што ён ездзіў са скаргамі да Радзівіла ў Нясвіж, аднойчы збілі і кінулі за краты, а другі раз пакаралі 150 ударамі бізуноў. Гэтак жа дзейнічаў і наступны часовы арендатар староства Марцыян Літавор Храптовіч. Самавольства арендатараў і іх слуг і няспынныя экзекуцыі разарылі сялянскую гаспадарку. Пазбавілі сотні сем'яў сродкаў існавання. І калі цярпенне іх скончылася, сялян, яны ўзяліся за зброю. Гэта была такая вельмі рэдкая з'ява, але даволі сур'ёзная.
Май 1740 года у старостве з'яўляецца першы ўзброены сялянскі атрад. На чале паўстання становіцца Васіль Вашчыла і бурмістр Іван Карпач. Бурмістр – гэта той, хто ўзначальвае горад Крычаў. І гэта кажа аб тым, што ўсё было вельмі сур'ёзна, і разбурэнні былі вельмі сур'ёзныя. Ну і проста ўжо цярпенне скончылася. А таксама былі Васіль Вецер, Стась Бочка, Навум Буян, і вось у іх рукі перайшла ўлада у старостве. Паўстанцы выгналі арендатараў, спалілі судовыя і даўгавыя паперы і марылі самі стаць гаспадарамі на сваёй зямлі. Новых арендатараў яны шукалі сярод гараджан, мелкай шляхты і заможных сялян. Захавалася звыш 20 арэндных дагавароў, якія падпісалі Вашчыла і іншыя войты. Прычым кіраўнікі паўстання стараліся абмежаваць эксплуатацыю сялян арэндаторамі. Шэраг дагавароў падпісваў арендатарам пад пагрозай пакарання, і якія гэта канфіскацыя тавараў і штрафы, не займацца вымаганнем. Гэта было забаронена. Былі прадугледжаны меры і супраць ліхвярства. Это ростовщичество по-русски. Каб прыгонныя не трапілі ў поўную залежнасць, сялянам забаранялася браць у крэдыт вялікія сумы грошай і пазычаць шмат збожжа. Таму што калі ты не здолееш гэта вярнуць, то ты трапляеш у поўную залежнасць. Пры малых крэдытах, якія таксама не заўсёды дазвалялася, быў усталяваны невялікі адсотак, які пад пагрозай штрафа забаранялі перавышаць. Калі сялянскі рух пачынае пашырацца і ў паўстанцкім войску назбіралася да 2000 чалавек, Радзівіл Іранім, вы бачыце яго на карціне, ён адчуў, што ён страчвае кантроль наогул над усім староствам. Не толькі кантроль ён на сітуацыі ён страчвае, але і ўладу. І Іранім Радзівіл накіраваў супраць бунтаўшчыкоў добрае ўзброенае і абучанае войска. Некалькі сотен пехоты і конніцы з гарматамі. І 15 студзеня 1544 года вось такое сур'ёзнае войска ўвайшло ў Крычаў. І вось сабраўся савет гэтых лідараў паўстання, і ён вырашае даць карнікам бой. Узброеныя ў лепшым разе стрэльбамі ці ручніцамі, а проста дзідамі і косамі, паўстанцы 18 студзеня 1744 года атакавалі гарадскія ўмацаванні Крычава. Галоўная сялянская зброя, калі мы можам так сказаць, гэта ненавісць да прыгнятальнікаў, была вельмі слаба падмацавана зброяй баявой. І штурм, як гэта можна было і чакаць, адбыўся. Сялянскае войска страціла больш за 100 чалавек забітымі і каля 500 параненымі. Але сяляне не склалі зброю. Яны сталі таборам, лагерам у вёсцы Царковішча і сабралі да 4000 чалавек. Вашчыла са сваімі паплечнікамі планавалі другі раз атакаваць Крычаў і захапіць яго, блакаваць замак і прымусіць княжаскае войска да капітуляцыі. Новае наступленне планавалася на 26 студзеня 1744 года. Але на гэтыя намеры дазнаўся праціўнік, які апярэдзіў паўстанцаў. Знайшоўся чалавек, які прыбег да войска Радзівіла і сказаў пра планы сялян. І ў ноч на 26 студзеня радзівілаўскае войска непрыкметна наблізілася да Царковішча і на світанку напала на сялян, якія былі яшчэ сонныя і не змаглі арганізаваць хоць якую-то абарону. Каля 200 паўстанцаў загінула там, на гэтым полі боя у Царковішчы, 176 трапіла ў палон. Камандуючы радзівілаўскім войскам загадаў 30 палонных павесіць, 30 пасадзіць жывымі на калы і павесіць за рэбры на руках. У рукі карнікаў трапілі Карпач і Вецер,
І паражэнне ля царковішча па сутнасці вырашыла зыход гэтага паўстання. Сяляне ўжо не маглі аказаць сур'ёзнага супраціўлення, і да пачатку лютага 1744 года паўстанне было задушана. Вёскі крычаўскага староства былі аддадзены салдатам на рабаванне. Уся маёмасць удзельнікаў паўстання канфіскоўвалася, і ў першай палове лютага з конным атрадам у 300 шабляў у Крычаў прыбыў сам князь Геранім. Ён учыніў суд і расправу над сялянскімі важакамі. 16 судзілі на смерць. Іван Карпач, Стаць Бочка, Васіль Вецер і яшчэ 5 чалавек былі пасаджаны жывымі на калы. 4 сустрэлі смерць на шыбеніцы. Астатнім кат адсёк галаву. Сакратару бунтаўшчыкоў, сыну Стася Бочкі, князь загадаў адрэзаць вушы і выпаліць на лбе шыбеніцу. Васілю Вашчылу удалося збегчы в Украіну, але і датуль дацянуліся рукі радзівілаўскіх слуг, былі падосланы забойцы, і ў хуткім часе Васіль Вашчыла таксама быў забіты на тэрыторыі Украіны. Вашчыла і Карпач, яны сталі такімі народнымі героямі, складаліся песні, і Вашчыла, Карпач і іх спадвижнікі, яны сталі не толькі героямі, пра якіх складалі такія, ведаеце, народныя песні і паданні, але і героямі кніг беларускіх пісьменнікаў і мастацкага фільма «Маці урагана», які быў зняты на аснове драмы Краткевіча. Нягледзячы на паражэнне крычаўцаў і на такое жорсткае падаўленне, вельмі жорсткае, які паказала, так скажем, і сутнасць характару Гераніма Радзівіла, Радзівіл зрабіў высновы з гэтага паўстання і даў палёгку. Радзівіл адмовіўся ад здачы староства ў арэнду і паменшыў падаткі. Яшчэ адно паўстанне, якое было ў той час, гэта паўстанне на Каменшчыне. Гэта паўстанне 1754-56 года ва ўладаннях каталіцкай царквы. Там таксама былі празмерныя падаткі, і што было там цікавага. Справа ў тым, што там сялян падтрымалі гайдамакі. Хто такія гайдамакі? Гэта удзельнікі вызваленчага руху в Украіне, і зноў жа супраць, так скажем, непасільных падаткаў. І гэтае паўстанне перарастае таксама ва ўзброенае паўстанне. У студзені 1756 года шляхецкае войска падыходзіць, это каля Мазыра, падыходзіць да мястэчка Славечна, і узброеныя сяляне разам з гайдамакамі разбіваюць гэтае шляхецкае войска. Сказаць, што шляхта была здзіўлена, не сказаць нічога. Яны, так скажем, былі слегка ў шоку, што яны былі разбіты сялянскім войскам. І сабралі падмацаванне, прыйшоў гетман Міхал Казімір Рыбанька і падавіў гэтае выступленне. Зноў жа былі зменшаны павіннасці і падаткі сялян. У 1768 годзе было прынята рашэнне аб увядзенні смяротнага пакарання за забойства селяніна. Такім чынам, у другой палове 18 стагоддзя ўжо стала відавочным, што сялянская праца, яна праца карысная, неабходная для дзяржавы, і селянін, нават прыгонны селянін, а гэта існавала яшчэ прыгоннае права, ён таксама з'яўляецца каштоўнасцю. Тым больш, што у тыя часы пашыраецца такі рух, які называецца рух фізіакратаў, прадстаўнікі якіх прызнавалі зямлю і земляробства адзіным крыніцай багацця, а сельскагаспадарчую працу адзіным вытворчай працай. Вось, напрыклад, такім фізіакратам будзе князь Геранім Хрыбтовіч.
І тыя спробы мадэрнізацыі, да, што мы з вами ўжо казалі, гэта 4-гадовы сойм. Трэба сказаць, што калі мы яшчэ з вами звернемся да гарадоў, мы казалі з вами о Ганне Кацярыне Радзівіл, калі мы звернемся з вами да гарадоў, то віднеючы ў 16-м, пачатку 17 стагоддзя беларускія гарады у 18 стагоддзі былі ў стане страшэннага разбурэння. І працэс іх аднаўлення шоў вельмі марудна. Да сярэдзіны 17 стагоддзя большасць гарадоў і мястэчак яшчэ ў глыбокім заняпадзе. І значныя рухі ў іх эканамічным становішчы адбываюцца толькі ў другой палове 18 стагоддзя. Ажыўленне гарадоў звязана перш у павелічэнні колькасці насельніцтва. Акрамя натуральнага прыросту яна папаўнялася за кошт лёзных людзей, сялян і габрэяў. Разам з ростам колькасці насельніцтва гарадоў развіваецца і рамесная вытворчасць, промысл, гандаль, і павышаецца значэнне гандлёва-прамысловай дзейнасці ў занятках гараджан. Але пры гэтым горад яшчэ не можа пражыць без сельскай гаспадаркі. Важнай рысай развіцця гарадскога рамяства, што хаця рамеснікаў было вельмі мала, я вам прыводзіла лічбы, да, што адзінкі маглі застацца ў гарадах рамеснікаў, што ў 18 стагоддзі што адбылося, гэта захоўвалася таварнасць рамесніцкай гаспадаркі. І другая важная рыса – гэта заметнае павелічэнне рамеснікаў, якія не ўваходзяць у цэхавыя арганізацыі. Яны аб'ядноўваюцца ў брацтвы, і з ростам таварнага рамяства паглыбляецца і вось гэтая няроўнасць рамеснікаў. У цэхах узмацняецца становішча багатай групы рамеснікаў, асобныя майстры займаюць пасады цэхмістраў на працягу доўгага часа, а ў іншых разах некаторыя і пажыццёва. І даволі цяжкае жыццё было вучняў і падмасцер'яў. Да, вось той, хто за хлеб і навуку. Новай важнай рысай жыцця гэта было ўзнікненне магнацкага прадпрымальніцтва і мануфактур. І у 50-е гады 18 стагоддзя была заснавана слуцкая мануфактура па вытворчасці шаўковых паясоў. І вы бачыце тут на выяве Слуцк 17-18 стагоддзя. І я думаю, што хто з вас быў у Слуцку, ці хто, можа быць, гэтага не бачыў, то першая такая эмоцыя можа быць: вау, як прыгожа! Паглядзіце, якім цудоўнай, такімі з бастыёнамі, кветачкай быў слуцкі замак. Вось які ён быў прыгожа фартыфікацыйны. І як, паглядзіце, размяшчаліся будынкі, да, тут. І як далёка, як вы паглядзіце, такімі купачкамі, да, і шмат такой прасторы. І пад лічбай 16 тут ёсць сінагогі. Ну і у каго добры зрок, дзе ў нас 16? Дзе ў нас 16? Так, 33, 18, 17 бачу, 18 бачу. Ось. Вось тут габрэйская сінагога. Акрамя таго, што былі і касцёлы, і стары замак, і новы замак, і кляштары, і царквы, і вось гандлёвая плошча, якая, так скажем, аб'ядноўвала ўсе канфесіі, да? І гасцінны двор, і млыны, і ратуша, і аптэка, вось, і прадмесце Трайчаны, то есть вельмі такая цікавая рэч. Вось прадмесце востраў, вось мы бачым тут з вами ратушу, да, якая была цэнтрам гэтага горада. І шаўковыя паясы, слуцкія шаўковыя паясы, я думаю, што вы ведаеце ў іх унікальнасць. Унікальнасць у іх тым, што ў іх няма па-рускі ізнаначнай стараны. Узор на адным баку з'яўляецца іншым узорам на другім баку. Чаму шаўковыя паясы, персіярня была вельмі папулярна?
тому што мы с вами бачым шляхціша у традыцыйным шляхецкім строі, і бачыце, гэта жупан, гэта такая вось вопратка без рукавоў. Так вось жупан, ён павінен быў быць падпаясаны поясам шаўковым, паглядзіце, 2 разы і завязаны адмысловым поясам. І вось Міхал Казімір Радзівіл Рыбанька, да, гэта сын Ганны Радзівіл, ён стаў тым чалавекам, які займаецца гэтымі персіярнямі. Пояс ад 2 до 4,5 метраў. Да? Длина гэтага пояса залежала ад длины талии, так скажем, уладальника. І унікальныя гэта былі паясы. Ведаеце, на гэтыя паясы нават рабіліся падробкі. І прычым рабілі гэтыя падробкі не ў Кітаі, а у французскім горадзе Лімож. І вось бачыце, вось тут есть такая маркер, тут такі, да, вось Слуцк. Радзівіл запрашае Маджарскага з сынамі, гэта армянін, які прывозіць сюды абсталяванне і пачынае вось гэтую працу вось у творчасці гэтых паясоў. У шырыню яны былі ад 20 до 40 сантыметраў. І вось мы тут бачым, гэта аднолькавы пояс, але з аднаго і другога боку. Ён 4-колерны колер. Гэта значыць, што гэты колер належыць, гэты пояс, прабачце, належыць незаможнаму шляхцічу. Таму што ён мог, яны зварачваліся на палову, і ён мог выкарыстоўваць іх па розным выпадку. Ну, між іншым, трэба сказаць, што пояс самому апрануць было немагчыма. Іх носілі толькі мужчыны і дапамагалі адвёртвацца і завязваць таксама толькі мужчыны. Гэта была такая мужчынская праца. Паясы, вось мы бачым з вами, маглі быць 4-лицевыя, вось пополам яго складвалі. І серы бок, гэта на афіцыйныя прыёмы. Чырвоны на дзень нараджэння ці святы, чорны ці ліловы на пахаванні, белы ці серабрысты на вяселле. І ушывалі сюды залатыя ці срэбраныя ніці. Вось у гэтым поясе серебряныя ніці ідуць па краях. І вось гэты кветкавы букет, гэта арнамент, да? Высотою 45 сантиметраў. І гэта, ну, самы распаўсюджаны сухарык ці кітайскія аблачкі, пенікі расцвёў ці вянок. Ну і вось тут мы можам бачыць з вами Васілёк. І мы тут прыгадваем з вами верш Максима Богдановича «Слуцкія ткачыхі», да? Ад роднай нівы, у панскі двор дзеля красы, яны безвольныя ўзяты ткаць залатыя паясы. І чый забыўшыся рука замест персідскага узору цветок радзімы Васілька. Зусім нядаўна выйшла вось такая цікавая, цудоўная кніга Маджарскіх. Я хочу попросить яшчэ одну хвіліначку, хочу закончыць, якая прысвечана вось гэтаму роду Маджарскіх у гісторыі Беларусі. Вось гэта тыя майстры, якія стаялі ля вытокаў вось гэтай персіярні. Так вось, вы бачыце тут Лісейчыкава, цудоўнага даследчыка беларускага, які даказаў, што на персіярнях няма ніякай памылкі, таму што лічылася, што там працавалі толькі мужчыны. Так вось не. У дакументах сустракаюцца такое паняцце, як мурынкі. Мурынкі так называлі раней чорнаскурых. І вось на персіярнях працавалі у тым ліку і мурынкі, негрытанкі. Тут узнікае пытанне, адкуль яны ў нас узяліся. Справа ў тым, што Рыбанька і Ранін, яны былі роднымі братамі. Адзін у Нясвіжы, другі ў Слуцку. Вось і Ранін, мы сёння з ім уже сустракаліся, ён быў у Слуцку, і у Нясвіжы і ў Слуцку быў прыгонны тэатр. Еранім памёр рана, не пакінуўшы сябе нашчадкаў, і ўсе ўладанні брата адышлі да Міхала Казіміра Рыбанькі. 2 тэатры
Два тэатры, ну, навошта, калі ёсць адзін нясвіжскі, які меў такую вельмі гучную еўрапейскую нават славу. Так вось, калі там у гэтых тэатрах ставілі п'есы, дзе па п'есе быў чорнаскуры, радзівілы не будуць браць свайго прыгоннага і фарбаваць яго у чорны колер. Яны паедуць на остраў Барбадос, дзе быў у той час самы вялікі невольнічны рынок, і купяць там гэтых чорнаскурых. Яны так гэта і зрабілі. І ў трупе і адной, і другой было прыкладна па 10 чорнаскурых актрыс і акцёраў. І пасля смерці брата ось гэтая трупа, не патрэбна было 20 чорнаскурых у адным тэатры. І таму частку гэтых актрыс адправілі працаваць на персіярні. Такім чынам, вось Богданович то і не памыліўся, маючы на ўвазе, можа быць, вось гэтых чорнаскурых працаўніц вось гэтых персіярняў. Але вельмі, ведаеце, цікава, што гэтыя ж мурынкі, яны ж потым жа засталіся ў Слуцку, ў Нясвіжы, яны выходзілі замуж. І вось цікава, колькі нашчадкаў гэтых мурынак жыве зараз на нашых землях. Вось тое, на такой вось ноце я вам з вами сёння спыняю сваю размову. Далей таксама, думаю, будзе не сумна. Прослушал с удовольствием изложение событий на прекрасной белорусской мове. Какая вы молодчина. Дякую вам, великий. Я стараюсь. Все для вас. Дякую вам, великий. Жадаю вам, так скажем, цудоўных 2 тыдняў, тому что сустракаюся з вами не на наступны, а праз тыдзень. Беражыце сябе і буду рада ўсіх бачыць праз 2 тыдні. До побачення.